Мы вырашылі гэта раскінуць менавіта ў тым раёне, дзе жыве Женя, дзе жывуць яго бабулі. І там шмат яго там яшчэ ў тым раёне жыве такіх знаёмых, добрых, яго аднакласнікаў, насупраць школы. Да? Ну, дзе-то мы раскінулі звыш 4000. Яшчэ людзі потым самі, якім падавалось, сказалі, мы таксама раздрукуем, мы таксама кінем. Той час, калі ён сам і яго жонка знаходзіліся пад арыштам, улады спрабавалі забраць у дзядулі з бабулі іх сына Даніка. Данік чакае тату, спадарня Аллу і старэйшыя Халіпы, сына. Цей пратэсту на плошчы Незалежнасці ў Мінску 19 снежня. Яўген з'яўляецца хрысціянінам, сябрам партыі «Беларуская хрысціянская дэмакратыя». Судовы выступ скончыў словамі «Жыццё кароткае, радзіма вечная, жыве Беларусь». Алесь Бяляцкі, незаконна асуджаны да 4,5 гадоў зняволення у калоніі строгага рэжыму з канфіскацыяй маёмасці. В мае 2011 года моего внука Евгения Вачковича и двух сторонников анархизма Артема Прокопенко и Павла Сыромолотова Бобруйский суд признал виновными в злостном хулиганстве и умышленном нанесении ущерба в особо крупном размере. Несмотря на то, что ущерб, причиненный зданию КГБ, был незначительным, чуть более 253 тысяч белорусских рублей. Суд приговорил всех троих к 7 годам лишения свободы с отбыванием наказания в колонии усиленного режима. Всегда вы нас поддерживали всегда хорошим словом. Благодарю вас и низкий поклон вам. И за этот день, что вы внимание уделили нашему Женю. И он будет доволен. Я ему уже давно письмо написала. Снимете у себя так само? Каб тыраны ніколі не здолелі трапіць на землі твае падзоркай правды, падзоркай волі. Жыве Беларусь, назаўсёды жыве.